Роман «Подых навальницы» з палескай хронікі Івана Мележа. Частка першая. Раздзел першы. Было лета, самы пачатак, ранкі, дні, вечары. Ранкамі, яшчэ шчэрым часам у халадку, валокся сярод вуліцы, гукаў пастух з пугаю. Млява рыпелі вароты, заспаныя гаспадыні і гаспадары выпіхвалі на вуліцу рагуль і падласых. Чым далей, больш цадзілася дымоў над стрэхамі. Шырэлі, багацелі всякія гукі. Всё званчэй уядаўся ў ранішні гоман віск свіней і парасят. У свой заведзены час выпраўляліся на вуліцу малыя свіныя даглядчыкі, бы п'яныя ад сну, ад слёз, пляліся за блавухімі да выгану. Дні былі ў будзённым заўсёдным клопаце. Даараўшы, дасеяўшы, пасвілі коней, палолі поле і грады, рыхтавалі косы, граблі. Пад поўдзень, калі бліскотна пякло з неба падсохлую вуліцу, затравелыя прыгуменні і двары, апаноўвала дрымотная млоснасць. Тады спакой над радамі хаты гумнаў трывожылі найбольш лямант квактух ды задзірыстае, давольнае галёканне якога-небудзь крыкуна з чырвоным грабянём. Іншы раз у цішыню убіваўся вясёлы голас ад выгану. Падшыванцы, свіныя пастухі, забыўшы пра сваіх свіней, дурэлі ці плёскаліся ў копані у зацівілай раскаю тухлай вадзе. Лагоднымі вечарамі спакваля ўціхала ўсё: каровы, коні, свінні. Спакваля уціхалі людзі, спачатку старэйшыя, жанатыя, потым і моладзь. Маладыя, праўда, доўга яшчэ бадзяліся па вуліцы, галёкалі, рагаталі на прызбах, але цішыня нарэшце брала і іх. Калі не лічыць ціхіх вар'ятаў, закаханых, што як апояныя да світання туліліся дзе-небудзь пры платах ды завуголлях, пасля паўночы на ўсёй вуліцы не было чуваць ні галаска. Хаты спалі. Спалі росныя агароды, халоднае балота за агародамі. Ад самага красавіка надвор'е прыяла людзям. Было багата цяпла, і ў час паілі зямлю спорныя дажджы, і азіміна, і яравое раслі на вачах, і разам з азімінаю, з яравым раслі в асцярожных, звыклых да ўсяго сэрцах людзей надзеі на лета, малілі Бога, каб толькі і далей памог пагодаю. Всёвышні ці не пачуў, ці не паслухаўся маленню. Ужо блізка да сенакосу пачалі нядобра лезці навальніцы. Зранку неба было і чыстае, і яснае, і яснасць стаяла доўга ўдзень, але за полуднем проста ў вачавіткі пачыналі пухнуць белыя, потым сіняватыя хмары. Парыла так, што ў куранях і ўсё навокал млела ў духаце. Пад вечар хмары зацягвалі ўжо ўсё неба, у вячэрняй цемры без упынку кідаліся чырвоныя выбліскі. Яшчэ да таго, як сяло апаноўваў шумны лівень, неба над прыціхлымі хатамі і агародамі нізалі стрэлы маланак і расколвалі ўдары грому. У навальнічнай цемрадзе бляск маланак быў беласіні, прагавіты, грымоты падалі і каціліся так магутна і грозна, што здавалася на мокрым лапіку зямлі са стрэхамі, і ў балотным абшары навокал всё замірала ад страху. В цёмных хатах божкалі, хрысціліся, з непакоем і надзеяй чакалі, што будзе далей. Першыя навальніцы былі літасцівыя, але наступная спраўдзіла гразьбу. Зіхала, ляскала, ды і кінула грымучы агонь свой на гумны. У гэтым зіханні і лясканні не адразу ўхапілі, што на гумнах гарыць.
Пакуль ухапілі, пакуль аціхла, адышло страхотнае лясканне і дапалі да пажару, агонь узяў ужо 3 гумны. Хоць ліў без упынку дождж, хоць як маглі стараліся стрымаць агонь, да світання ад 3 гумнаў засталіся толькі мокрыя абгаркі. Ранкам ужо адкрылася, што навальніца кінула маланку і на крыж за сялом, на разгалку дарог. Куранёўскія жанкі, калі ўбачылі гэтую неспадзеўку, затрывожыліся. Большасць з іх меркавала цвёрда, што гэта не на добрае, што чорны крыж — знак Божай няміласці. Мужчыны найбольш маўчалі, але было відаць, нямала каму з іх здарэнне з крыжам таксама было не даспадобы. Былі і такія, і не толькі з маладых, якія не толькі не трывожыліся, а нават пасмейваліся. Глядзіце, маўляў, і Бог сам крыжы паліць. Прызнае, што пара святая прайшла. Можна сказаць, што здарэнні гэтыя не выбілі Куранёў з абыдзённасці, і тым, якія баяліся Бога, і тым, што пагарэлі, не было калі доўга трывожыцца і бедаваць. Ішлі няспынна дні, няспынна вялі клопаты, не хацелі зважаць ні на што. Да таго ж і чуцця да згрызот было не лішне. Жыццё кожнаму шчодра адсыпала, калі не штомесяц, то ва ўсякім разе штогод, даволі рознай бяды. Мудрай разважнасці людзей былі разам і іншага парадку прычыны. Блізка былі вялікія хваляванні, якія добра помніліся і якія многа значылі ў людскім разуменні быцця, у самім іх быцці. Да гэтага лета ў куранёўскія турботы ўвайшло, што далей, то ўсё мацней, яшчэ адно вялікае хваляванне. Пачаўшыся некалькі гадоў таму з усякіх не вельмі пэўных, хоць і трывожлівых чутак і гаворак, яно вярэдзіла цяпер куранёўскія хаты адчуваннем наступу, няўхільных, небывалых перамен, якія рабілі ўсё заўтрашняе нетрывалым, якія гразіліся всяму звыкламу, цвёрдаму, выпрабаванаму. Потым ужо з гадамі, з мудрай далечы, людзі не раз прыгадвалі гэтае лета. Тады ж нікому не думалася, што дням гэтым суджана запомніцца, надоўга асесці ў людской памяці. У людзей тут не было ні часу, ні звычкі на пустое думанне, ды і запомніліся гэтыя дні не так па сабе, як тымі восенню і зімой, што ішлі за імі. З часам восень і зіма як бы кінулі і на гэтае лета свой водсвет, далі адметнасці. Праўда, што і ў гэтае лета, няхай не ўсе і найбольш цьмяна, чулі не такі далёкі подых той помнай восені і зімы. Але і тое праўда, калі глядзець збоку, лета ішло, як усе леты. Всё было, здавалася, як заўсёды, всё было, звычайныя былі раніцы і вечары, звычайныя заўсёдныя ўчарнелыя хаты і гумны, заўсёдныя зелянелыя, у векавечных струпах моху стрэхі. Нічым не адметная вуліца з рудым пылам ды каровячымі бебахамі, нязменныя гароды з гурочнікам ды кіяхамі, нязменныя загуменні з трухою леташняй саломы, звычайны лес навокал, звычайныя палі, загоны са звычайнай зелянінай, звычайныя балоты і тыя, што за агародам, і тыя, што за лесам. Звычайнае, здавалася, было лета. Яшчэ адно лета, адно з многіх, якія ўжо зведалі ў спрадвечным клопаце курані. Яшчэ адно на доўгай, няспыннай дарозе, каляіны якой выразаны вякамі і, здавалася, на вякі. У звычайны час прыйшла пара касавіцы. У адну раніцу, яшчэ халаднаватым поцемкам, курані ўзварушыліся, захадзіліся адным клопатам на балота, касіць,
У кожным двары выцягвалі косы, граблі, ладавалі ў вазы, налівалі свежай вадой беклагі, зносілі да калёс, у клунках, у торбах, у кошыках, хлеб, сала, гуркі, цыбулю. У кожным двары ля кожных калёс завіхаліся старыя і маладыя, мужчыны і жанкі. Кожны двор поўны быў руху і гоману. Нават коні, здавалася, разумелі, прыйшоў зноў вялікі дзень касавіцы. Глушакі збіраліся ехаць з двара, калі сонца толькі пачало выплішчвацца з-за цёмнага лесу. Всё ўжо было гатова, можна было б выпраўляцца, і глушак недавольна паглядваў на хату, дзе невядома чаго яшчэ корпалася Ганна, а з ёй і старая. «Ідзі скажы ж, Джэм!» Як загад прасіпеў ён Яўхіму. Той ужо ступіў к хаце, калі Ганна, вслед за старой, што адчыніла дзверы, паявілася на парозе. Ганна туліла да грудзей спавітае дзіця, хіліла да яго чарнявую галаву, на пасме якой паблісквала сонца. Асцярожна, не падымаючы галавы, саступіла з ганка, ля калёс стала. Камусьці трэба даць малое, пакуль сядзе сама. «Падзяржы», — сказала Яўхіму, што быў поруч. Папярэдзіла: «Асцярожна, спіць». Уладзіўшыся на сене наперадзе, узяла калыску, якую прынесла раней, паклала на калені сабе, забрала ад Яўхіма малое. Пяшчотна паклала ў калыску. Так, пэўне, лепей будзе. «Ну, можа, уже можна ехаць?» Не стрымаў незадаволенасці сваёй стары. І яна нібы і не пачула. З пяшчотнай усмешкай, што не прападала з вачэй, з губ, неяк няўцямна зірнула, упершыню заўважыла: раніца якая вясёлая. Ноччу быў дождж, доўгі, здавалася, бясконцы, а ранак аж зіхціць, толькі і знаку ад начнога дажджу, вясёлыя канаўкі пад стрэхамі ды лужыны сярод вуліцы. З той жа ціхай пяшчотай, увесь час бачачы і чуючы малую, як бы толькі ад звычкі глядзела на вуліцу, на двары, на людзей. Все збіраліся на балото. Вунь зайчык, акружаны мітуслівай хеўрай сваіх старэйшых, запрагае небараку сівага. Вось сарока з сынам, хлопец драбнаваты, але ў сіле ўжо памочнік, нясе з хаты барылца. Вось Андрэй руды з жонкаю. Двор за дваром ішлі перад вачыма, Ганна ківалася ціха з калёсамі, глядзела, як праз туман пяшчоты. Толькі, як пад'ехалі пад край сяла, пачула неспакой, адвярнулася, нахілілася над малой, але і нягледзячы, дзіўна чула, як набліжаецца ён, Васілёў двор, Васіль. Не падымаючы вачэй, убачыла, як двор той падышоў, убачыла, што вароты адчыняюць, што адчыняе іх Володька, што Васіль сам ідзе па нешта к павеці, што маня яго нешта ладуе ў возе. Нічога асаблівага не падумала, толькі і прайшло ў думках, што вось-вось таксама выедуць, але ўсярэдзіне ўсё ж штосьці чула, як бы замутнела. З гэтым неспакойным глядзела і на колішні свой двор, дзе бацька запрагаў каня, а мачха карміла парасят, і на палоскі зялёнага жыта і першых парасткаў картоплі. Каля чорнага крыжа глушак, а зімай старая, і ўсе, хто сядзеў у возе, перахрысціліся. Ганна перахрысціла і сябе, і малую, якая ўсё хораша, салодка спала ў сваёй пасцельцы. Ганна такая радая была гэтаму сну малой, што толькі і клапацілася, каб не разбудзіў які штуршок. Калі дарога станавілася няроўнай, брала калыску на рукі і трымала, пакуль калёсы зноў не пачыналі каціцца мякка. За вольным прасцягам поля калёсы ўлезлі ў цесны, па-ранішняму хмурны сыры хвойнік, у якім стала кідацца з усіх бакоў, апаноўваць камарэча. Ганна і тут пашкадавала затульваць малой родны кволы тварык, увесь час над тварыкам клапатліва махала рукой. Ужо як з хвойніку з'язджалі ў мокрыя з лужанамі каляіны, між гушчэчы алешніку пачула, што ззаду хтосьці даганяе, потым убачыла паблізу
Васілёвага каня, самога яго. Выбраўшы зручнае месца, ён, сцебануўшы каня, затульваючы адной рукой галаву ад галін, хутка абмінаў іх і схаваўся за паваротам дарогі. У той момант ёй раптам успомнілася, што недзе тут ён абганяў калісьці яе з бацькам. Недзе тут парвалася тады ў яго супоня. Няшчасны чырвоны ён звязваў яе нанова. Цяпер не парвецца, прайшла ў Ганнінай галаве думка. Цяпер у яго не такія супоні, гаспадар. Чамусьці згадалася, што чула пра яго і жонку. Кажуць, не вельмі ён даволены маняю сваёй. Згадалася без пачування, як бы трохі з нейкай радасцю. Зварушаная памяць напомніла уміг амаль, здавалася, забытае. Як раскладвалі вогнішча, анямелыя ад першай згоды, ад блізкасці. Не толькі ў памяці, а і ў сэрцы ажыло, як лёгка, радасна было глядзець, што ён марудзіць, не наважваецца легчы поблізу. Аж дзіва было, як добра помнілася ўсё, да самых дробных драбніц. Помнілася ўсё. Але, загарэўшыся на момант, сэрца зразу ж і патухла. Толькі на момант успамін засмуціў душу скрухаю. Праз момант бачыла ўсё нібы не сваё, нібы выдуманае. 3 гады, 4 уже. Адно адзначыла сама сабе. За далёкай даллю бачылася Гання, вольная, гарэзная маладосць. Усё радзей і радзей прыгадвала памяць малюнкі праявы мілай даўнасці, і не было калі асабліва перабіраць згадкі, і не было ахвоты. Нашто было вярэдзіць, трывожыць душу попусту? Чаго было чапляцца за тое, што навек адышло, сплыло ў нябыт, калі трэба было, сваёй воляй гнала прывіды добрай, вольнай пары. Спачатку нялёгка адганяла, а потым яны і самі не назалялі вельмі, нібы ўжо баяліся падступацца. 3 гады, 4 уже. Калі глушаковы калёсы выкаціліся з цёмнай залітай вадою дарогі на зялёнае разлеглае балота, Ганна раптам няцямна павяла вачыма. Вунь тое месца, дзе яны начавалі в тую ноч. Глянула і адразу ж адвярнулася. Не глядзела больш туды. Адно сачыла за дачушкай. Калі Васіль абганяў глушакоў, у ім з'явілася нешта нецярплівае, дужае і як бы помслівае. Няхай бачаць. Няхай усе бачаць, няхай яна глядзіць. Жыло падганяла яго дужае і помслівае гэтае пачуццё. Абагнаўшы, не згінаючыся ўжо беражліва перад галлём, роўна, уздымна седзячы, ён, здавалося, чуў на спіне позіркі ўсіх, хто сядзеў там, на возе, і сярод іх асабліва помсліва і па-юначы радасна яе позірк. І ўвесь час, калі ўжо глушакі прапалі за адным, за многімі паваротамі звілістай дарогі, чуў ён іх позіркі і асабліва яе. Так, увесь час падганяючы каня, порстка выехаў ён на сонечную шыр лугу, давольна адзначыў, што народу яшчэ небагата, луг яшчэ амаль пусты, не пазніўся, нібы пахваліў ён сваю гаспадарлівую ўпраўнасць. Калёсы ішлі паўз самы лес, паўз надзелы, за некалькімі абыякавымі наблізіўся, паплыў перад вачыма, дзіўна неабыякавы, як бы свой Чарнушкаў. І етых няма, звыкла падумаў ён, не цешачыся і не шкадуючы. Тады, як увайшла гэта думка, вочы яго нецярпліва беглі па чарнушкавым надзеле, неспакойна шукалі штосьці. Калі спыніліся наводдаль, блізка ад падрослага куста, у Васіля ўсярэдзіне зацеплялася салодкая, добрая і нібы зайздрослівая. Там было. Адразу, нібы зусім нядаўняе,
не перажытае яшчэ ажыў, захваляваў незвычайны настрой той незабыўнай ночы, з якой пачалося тады самае лепшае ў яго жыцці. Амаль адразу ж у радасць успаміну ў лес зашчымеў нядобры жаль, і Васіль спахмурнеў, не так згадаў, як адчуў. Між той ноччу і гэтым днём мяжа, якую ўжо не пераступіш. Як бы злавіўшы сябе на ўчынку неразумным, невартым чалавека сталага, схамянуўся, папракнуў сябе строга, знайшоў глядзець куды, спакушаць сябе чым. Як жарабя, которому шчара на ваглоблі. Стала, ураўнаважана заявіў сам сабе. Было, сплыло, так значыць, як і не было. З гэтым настроем ён даехаў да свайго надзелу. Спыніў коня, саскочыў з воза, цвёрдым, гаспадарскім тонам загадаў усім матцы, мані, Володьку здымаць з воза прывезенае, сам выняў касу, мянташку, торбу з салам, прасачыў, як маці ставіць на траву калыску для малога, з-пад ілба паглядзеў на Маню, што стаяла побач з малым на руках, чакала, калі матка падрыхтуе пасцельку, строга, нават жорстка сказаў сабе: «Нявольны казак, вунь аглоблі, жонка». Не хапаючыся, без адзінага лішняга руху, як чалавек, які звык рабіць сваю справу, распрог коня, уладна пазваў меншага брата, шастаючы босымі нагамі ў высокай мокрай траве, з вераўчаным путам у руцэ павёў коня к узлеску, дзе пасвілі коней, спутаў, пусціў пасвіцца. Чтоб глядзеў добра, велеў сурова Володьку. Малы, пастрыжаны па авечы радкамі, у зрэбнай сародцы і зрэбных да пояса мокрых штанах, шчыра паабяцаў: «Буду глядзець». Васіль той жа мернай хадою вярнуўся назад, дастаў з-пад сена лапці і рудыя анучы, сеў на росную траву каля воза, абуўся. Тут жа ля воза уткнуў касё ў мяккую зямлю, трымаючыся моцна рукой за тупы край касы, стаў мянташыць. Памянташыўшы, надзеў мянташку на кісць рукі, выпрастаўся, як бы ацэньваючы абстаноўку, агледзеўся. На луг выязджалі і выязджалі калёсы з мужчынамі, з жанкамі, з дзецьмі. Луг на вачах усё поўніўся людзьмі, рухам, клопатам. Наводдаль Васіль вылучыў карчоў. Там варушыліся каля воза, на сук дубка прыладжвалі калыску. Няма чаго. Зноў недавольна стрымаў сябе, хмурны, сутулаваты, з нерухомым і ўпартым позіркам вачэй пад размочаным дажджамі казырком, важка ўціскаючы лапцямі траву, рушыў ён да ражка надзелу, дзе трэба было пачынаць. Стаўшы ў ражку, ён адпусціў касу траву, набраў паветра ў грудзі і дужа шырока, з нейкай злосцю павёў касою. Мокрая бліскотная трава пакорліва, амаль нячутна легла. Дужа і нібы злосна Васіль ішоў і ішоў на яе, упіраючыся расстаўленымі нагамі ў пакошу, пераступаючы лапаць за лапцем, вёў і вёў касою справа налева, прымушаў траву класціся ў радок, адступаць усё далей і далей. Гэта быў ужо не той зялёны хлопец, які вадзіў касою з гонарам, які раўніва сачыў за тым, дзе дзядзька Чарнушка, гадаў, як зіркае за ім, Васілём, яна. Цяпер ішоў тут мужчына, шырокі ў плячах, з дужай загарэлай шыяю, з дужымі спакойнымі рукамі, з дужымі упэўненымі нагамі, ішоў звыклы ўжо да свайго нялёгкага абавязку касца, звыклы да турботнага становішча гаспадара, галоўнага чалавека ў хаце. Не хапаючыся, не высільваючыся, ашчадна трацячы сілу, мерным, спрактыкаваным рухам вадзіў ён касою, лажыў і лажыў яе ў роўны радок злева.
Няма чаго, няма чаго, як бы гаварыў ён сабе з кожным махам касы. Але калі спыніўся, распрастаўшы спіну, взяўся менташыць, зноў мімаволі павёў вачыма па лузе, знайшоў карчы касілі, стары Сцяпан і гэта пачвара Яўхім. Ганна хілілася каля калыскі, што бялела пад дубком. Няма чаго. Ён хмурна адарваў вочы, спасцярожліва паглядзеў на сваіх, перахапіў востры матчын позірк. Сачыла зноў, як усё роўна пільнуе, як чытае ўсё роўныя думкі. Маня, тоўстая, санлівая, сядзела на траве, карміла дзіця. Не выспалася зноў, падумаў нядобра, і сядзіць, як цесто з дзяжы. Ён адарваў вочы, стрымліваючы прыкрасць, зірнуў на ўзлесак. Конь мірна скуб траву, Володька гаманіў пра нешта з чарнушкавым хведькам. «Стораж мне!» — падумаў, нібы спаганяючы на Володьку прыкрасць. «Такі стораж, што глядзі за канём і за ім!» Ён зноў дужа і узлавана павёў касою. Стала хлюпаць вада, пачалося бліскучае, куп'істае балота, трава прыкметна горшала, вылазіла з яшчэ неглыбокай вады, купчасцілася весела на купінах. Трава не трава, асака, і касіць цяжэй, і радасці мала. Ногі ўціскаліся ўсё глыбей, вада падступала да лытак, да калень, абцінала ногі, ляпіла штаніны да скуры, скура нібы набракала. Васіль не зважаў на гэта. З узлаванасцю, якая дзіўна не адыходзіла, і пра прычыну якой ён ужо не помніў, вёў і вёў касу. Чым далей ён так ступаў мерна, лапаць за лапцем, тым больш цела яго, рукі, ногі, спіна налівалася зняможнай стомай, прыемнай, хмельнай, нібы пасля гарэлкі. Ён дужаўся з ёю, з нейкай нават задзірыстасцю. Ён быў захоплены рытмам, наступальнасцю працы. Што не маг, няхай на даўжыню лапця ён ішоў і ішоў уперад, аддаляўся адтуль, адкуль пачынаў, набліжаўся туды, куды павінен быў прыйсці. Што не маг, ён рушыў туды, куды павінен быў. Кожны маг быў поўны простага, зразумелага сэнсу, поўны таго абавязковага, сур'ёзнага, гаспадарскага, чым жылі і жывуць все мужчыны, гаспадары, і чым трэба жыць яму. Стома ўсё навальвалася, але ён не наракаў, як і на камароў, што назольна віліся, упіваліся ў твар, у шыю. Як няма балота без камароў, так і праца, ведаў ён заўсёды, са стомаю. Калі робіш стома, так і трэба, інакш быць не можа. Калі робіш, у тым і задача ўся, каб не паддавацца стоме, адужваць яе і наперакор ёй ісці. Звыклы цярпець, захоплены наступальнасцю, рытмам касьбы, ён як бы неахвотна спыняўся, выпростваўся, каб паменташыць касу. Хвіліну стаяў, уткнуўшы касё ў балота, няўпэўнена, гарачымі дрыготкімі рукамі шаргаў па касе менташкай, тады зноў апускаў касу і зноў шырока, мерна, як заведзены, вёў яе справа налева, трохі нахіліўшыся ўперад, з чырвонай шыяю, на якую лезлі даўно не стрыжаныя рудаватыя пасмы, з якіх цёк пот, суталаватымі плячыма, з упартым цяпер тупаватым позіркам розных вачэй, аднаго празрыстага, як вада, другога цёмнага, хмурнага. Ён ішоў і ішоў мах за махам, лапаць за лапцем, роўна, зацята, настойліва. Клаў траву свежы акуратны радок, што ўсё даўжэў, адужваў цяжар у нагах, у спіне, ў руках, ішоў і ішоў. Помніў, што да канца не блізка. Нядобра, што ўсё гарачэй пякло сонца. Ад гэтага, здавалася, найбольш лезла млоснасць, усё больш аслабляла рукі і ногі.
Рукі рабіліся ўсё менш спрытныя, каса ішла няўмела, ўсё часцей пакідала кусцікі травы, якія трэба было падкошваць другім махам. Ад знямогі рукі квола дрыжалі, ногі падгіналіся так, што хацелася сесці проста ў ваду. Ён адужваў кволасць, адужваў сябе, касіў, пакуль не знясіліўся да рэшты, пакуль ужо не змог узняць касу. Павярнуўся, грузнучы па калена, распырскваючы гарачую ваду, ледзь цягнучы ногі, ўсё сваё здранцвелае цела, павалокся назад. Дашаргаў па сталамі да воза, паставіў касу і, не здымаючы з рукі менташкі, падрэзаным дрэвам зваліўся на траву. Пад'еў бы, можа, пачуў, як здалёк клапатлівая матчыная. Матка глядзела, як і тады, 3 гады назад, нібы на малога. Ён не адазваўся. Паляжаць бы раней. Чуў, нібы здалёк, матка падгарнула пад галаву світу, у звонкім чыстым цяньку адразу ж забыўся дрымотаю. Драмаў ён нядоўга. Абудзіўшыся, размораны ляжаў, заплюшчыўшы вочы, і нічога не думаў. Калі пад'еў, паплёўся да каня, хацелася пабыць на адзіноце. Ляжаў зноў у цяньку, слухаў, як шапоча малады асіннік, і стомлена, раскідана думаў. Думаў пра новую хату, ад якой прыйшлося адарвацца з-за касавіцы. Чуў пры гэтым пах свежага смалістага дрэва, чуў, як трашчаць пад нагамі белыя трэскі. Было шкадаванне, не кончыў, і нецярплівае жаданне кончыць бы, улезці скарэй, і турботнасць. Не так скора ўдасца ўлезці, багата шчэ рабіць. Страха, столь, вокны, падлога. Прыплыло ў думкі, што непагана бульба ідзе ля цагельні на палосцы, вытаргаванай у манінага бацькі. Картопля будзе, як надвор'е не падвядзе. Улезла зноў згадка пра тое, як абганяў Ганну. За ёй згадка пра далёкія агеньчык і ноч. І ён нахмурыўся. От жа прычапілася. Зноў загадаў сабе жорстка, няма чаго. Знарок стаў цешыць сябе, што от недарэмна трапятаўся 3 гады. Дабіўся, можна сказаць, таго, чаго хацеў. Зямля добрая ёсць, конь надзейны, хата новая, гаспадарка не горш, як у людзей. Але, як не цешыў сябе, з душы не сыходзіла жывая маркота нездавальнення, адчуванне якойсьці крыўднай няскладнасці, несправядлівасці жыцця. Ускрай глушаковага надзелу стаяў малады, ужо моцны дубок. Спыніліся каля дубка. Неўзабаве Яўхім і Сцяпан з косамі цераз плячо чоўгалі лапцямі крашку, ад якога меліся пачынаць касіць. Глушак адвёў коней, спутаў, вярнуўся і сказаў старой, каб наглядала. Ды беклагу капаю землю, цень! Кінуў ён. Зірнуў на Ганну, як бы хацеў і ёй даць работу, але не прамовіў нічога, з касой падаўся да сыноў. Ганна, якая пачапіла ўжо калыску на сук, гушкала малую. Малая ляжала разгорнутая, радавалася волі, моманту не магла паляжаць ціха, стрыгла ручкамі, ножкамі, мыліла ружовымі губкамі, штосьці сказаць хацела. Ну, што? Ну што? Смяялася, нагінала да яе галаву Ганна. Што? Ну скажы, Верачка. А, знаю. Хораша, кажаш? Хорошенько, тёпленько, сонейко. Птушачкі цілікаюць, цілік-цілік. Камарыкі толькі нядобрыя, укусіць хочуць. А мы іх адгонім. Ідзіце,
Ідзіце адсюль, не чапайце Верачку. Зноў смяялася, цешылася. Хорошенько, матылькі лятаюць, жучкі гудуць гу-гу-гу, спяваюць верацы. Все спяваюць верацы. Агу-агу, падышла, тыцнула чорным парэпаным пальцам глушачыха, паказытала Верчыну грудку. Агу-агу, прамовіла, як бы хвалячы. Яўхім, ну чысты Яўхім, як дзве кроплі падобна. Малая хутка-хутка застрыгла ножкамі. Ну, што? Зноў схілілася да малой Ганна. Рада. Пабегаць захацелася. Ну, пабегай, пабегай. Ой, як хутка, а я даганю, даганю. Не магу. Верачка хутка бегае, хутка. Ніхто Верачку не дагоніць. Хуткая Верачка схапіла ручкай нагу, пацягнула да рота. От, і Яўхім що браў у рот. Ну, куды ты? Не слухала старую, смеялася Ганна. Бе, ножку нядобра ссаць, нядобра. Ну, куды ты? Забаўлялася б, дурэла б Ганна з малою цэлы дзень, каб скрыпучы голас старога глушака не пазваў грэбці. Загарнула, стала спавіваць малую. Верачка не давалася, ўсё катурхала спавіўку, не хацела няволі. Але што ты зробіш? Не спаўеш, выкаціцца, не дай бог, з калыскі грымнецца на зямлю. Анна, шкадуючы малую, адно старалася спавіваць лёгка. Няхай усё ж будзе дачушцы вальней. Не плач, не сумуй тут адна. Я скоранько вярнуся, скоранько. Акуратна затуліла калыску полагам ад камароў, ухапіла граблі і хутчэй падалася да пракосаў. Пераварочвала граблямі сена, а думкі, а душа была ўсё каля дуба, каля дачушкі. Ці не захацела есці, ці не мокранькая, ці не кусаюць камары. Пераставала грэбці, пільна ўслухоўвалася, ці не чуваць плачу. Плачу не было. Шыркалі адно косы наводдаль, ды звінела, стрыкала балотная драбната. Всё ж трывала неспакой нядоўга. Уткнуўшы канец грабель у балота, подбегам падалася зноў да дубка. У калысцы было ціха, Верачка спала. Адно некалькі камароў зашыліся пад полаг, адзін, пачырванелы ўжо, сядзеў на шчотцы. Сагнала, забіла камара, выгнала іншых, супакоеная пабегла да грабель. Так было ўвесь дзень. То шастала сенам, то бегла к дубку, мяняла, сушыла пялёнку, давала малой грудзей, гушкала, супакойвала, прысынала. Стары глушак, бачачы гэтае бясконцае беганне, зазлаваў, прасіпеў з папрокам. Што ты, то ўсё бегаеш туды? Ляжыце, няхай ляжыць, не зробіцца нічога. Нарабілася. Набегалася за дзень так, што ўвечары, даючы грудзей малой, каб хацела, не магла б стаяць. Сядзела, прытуліўшыся да дубка. Всё ж і ў зморы тлела, жыла пяшчота, радасць. Ціха, санліва, лагодна вяла. Люлі-люлі, Верачка, люлі-люлі, маленькая. Вечарам на балоце то там, то тут пачалі збірацца кубкі. Дробныя, большыя, мужчынскія, жаночыя, мяшаныя. Ля калёс, каля вогнішчаў, пад якім-небудзь дубком. Некалькі жанок сышлося да агеньчыка, ля якога корпалася дзятліха. Пачалося з таго, што па дарозе аднекуль забегла сарока. Яна і прывабіла да дзятлішынага агеньчыка цікавасць. Не прайшло некалькі хвілін, як каля дзятліхі, што варыла картоплю ў казане, растарэквалі з сарокаю ўжо, нібыта Ігнаціха, Чарнушкава мачыха, дзятлікавых нявестка Маня, яшчэ некалькі суседак. Захопленыя гамонкаю, яны не зважалі на малога дзятліхі. Володьку, тым больш, што гаспадара Васіля ля агню не было, ён недзе паіў каня. Нібыта Ігнаціха пры спачувальным маўчанні жанок прамовіла, што, можа, яшчэ нічога такога і не будзе, што, можа,
Страхі тыя людскія пустое, і ўсе, хто быў пры агні, зразумелі, аб чым яна. Дзятліха ахвотна падтрымала. Добра было б, каб пустое было, каб падумаліся, адступіліся. Сарока нібы чакала гэтага, рынулася адразу: не адступяцца, не адступяцца і не думайце. Яна ўпэўнена напрарочыла: от толькі вернемся ў хаты, пабачыце, пачуеце, як дома пераначуеце. Пэўне, што не адступяцца так, разважліва згадзілася Васілёва маці. Куліна, Ганніна мачыха, раптам нецярпліва адрэзала: няма дурных. Ці няма, а толькі так не кончыцца. Не для таго гаворано, чтоб кінуць не ворано. Куліна аж гарэла: то ж дадумаліся. Аддай свае ўсё, што нажыў век мазалём сваім. Аддай чорту лысаму, а сам астанься як ні з чым, як все адно голы. Коніка, кароўку, воз, усё, падтрымала нібыта Ігнаціха. Землю аддай, насенне аддай, усё аддай. Усё, што з дня на дзень набываў, агорваў жывучы. Ад бацькі, ад маткі, што асталося, дадала сваю долю Васілёва жонка Маня, што карміла з грудзей малое. Дзе то відано? Кіпела Ганніна мачыха. Кеп усё сяло, як адна сям'я была. Тут і ў сям'і грызешся вечна, брат брата за горло бярэ, а то кеп з чужым мірно. Ой, смех да і годзе. І ўсё-такі не адступяцца, не так завязалі, чтоб добра і так сказалі. Ждут толькі час, чтоб павесці ў калгас. Не даждуцца. А от жа ў Алешніках тым часам жывуць неяк. Адгукнуўся дзед Дзяніс, які дасюль нібы не слухаў нічога, сушыў адно лапці і анучы. Жывуць? Не дай бог жыць каму так. Дзед перавярнуў анучу, падблізу зноў к агню, прамовіў спакойна. Жывуць тым часам. Не паелі адзін аднаго. Жняярку прывезлі, ускочыў гаворку Володька, радуючыся, што ведае такую навіну. Ён здзівіўся, ніхто на яго навіну не абазваўся словам, нібы не пачулі, нават дзед. Алешнікі, то шчэ віламі па вадзе пісано, пажывем пабачым, па-людску ці па-сабачым. Алешнікі Нявадавічы, дастаючы казан з агню, зазначыла дзятліха. А Вадавічы што? Была я там у тых Вадавічах, к залвіцы хадзіла, бачыла. Нібыта Ігнаціха пакруціла галавою. Дамеціха, што падышла пазней за іншых, запярэчыла: Вадавічы то Вадавічы, пра Вадавічы няма чаго казаць. Няма чаго, сарока апярэдзіла Ганніну мачыху, гатовую рынуцца ў бой, захапіла гаворку. Добра ім камуну сваю рабіць было, на ўсём гатовенькім. І дом гатовы, і ўсе другія асновы, і хлявы, і свірні, жывіце, коні і свінні. Всё гатовенькае, і сад шчэ є такі, на цэлую вярсту сад. І ўсё адно толку з таго, перабіла сароку Ганніна мачыха, радасць таго каму, як яно ўсё чужое. І хлеў не твой, і свірань не твой, і хата чужая, і конікі, і кароўкі, ўсё чужое, не возьмеш сам. І ўсё па камандзе. Зрабі тое, зрабі другое, хочаш не хочаш, як пры пане. Што па камандзе, то яшчэ не страшно, было б што есці, давалі б што ў рот несці. На ўсём гатовенькім панскім то лёгко, да шчэ й помачу ад казны, а? Мала што пан аставіў здароў, дак шчэ й казна коней ды кароў. Так і ў калгас еты, казалі, помач даваць будуць. Ціха згадала худая адны косці зайчыха. Памогуць, дадуць, калі крыхотку, дак потом забяруць пудам, налог дзяржаве скажуць. Кеп сваё пры сабе, зноў перабіла сароку Ганніна мачыха, дак можна было б шчэ падумаць, а то сам усе дай, ды дай ім, а ад іх табе. Можа, дуля, а не ўжо што другое. Алешніцкім памагаюць непагану, казалі. Коней прыгналі на дысь добрых, з якогось заводу.
грошай даюць, і налог з іх не вельмі бралі, аге, памагаюць. Пакуль не запрагуць добра. У глінішчах ускочылі, цяпер круцяцца, як ад заразы. Выпісацца хочуць каторыя, так іх і слухаць не хочуць. Ні коней, ні зямлі не даюць назад, уламалася мачыха. Ідзі голы ў свет. Васіль, брат мой, упісаўся. Да каяцца не перакаецца, а вярнуцца назад няма як. Я чуў тым часам ад глінішчанскіх, пацвердзіў дзед Дзяніс. А алешніцкія і тумановскія? Держацца і не бядуюць. Хто не бядуе, а хто і бядуе, пра сваё добрае шкадуе. А толькі як хто ў пельку ўскочыў, дак, канешне, і нам. У іх свая, а ў нас свая галава. То правільно, кіўнуў дзед Дзяніс, перакідваючы з рукі ў руку бульбіну, што пякла пальцы. Я думаю, як сабяруць ще на сход, так і рэзаць трэба, не хочам. Не пойдзем. Твар Ганнінай мачыхі быў рашучы, непахісны. Хоць 5, хоць 10 разоў сабіраць будуць, усё адно рэзаць трэба, не хочам, не жалаем. Не хочам. Так і сказаць трэба, загаманілі жанкі. Няма чаго тут, не хочам і не хочам, і ўсё. Зайчыха і дамеціха маўчалі, таілі сваё асобнае, але іх не заўважалі. Іншыя жанкі былі поўныя сваёй рашучасцю, ад якой стала зноў лёгка, ясна на душы. Трывожыцца, як бы не было чаго, ўсё проста было. Не хочам, не пойдзем, і ўсё. Сталі гаварыць весела, без запалу, пра розныя дамашнія дробязі. Амаль у той жа час ля другога агню, непадалёк, сышлося некалькі мужчын, і групка была выпадковая, і выпадковы агонь, раскладзены маткай Алёшы Губатага. Вячэра ўжо скончылася, матка пайшла да воза ладавацца на ноч, сабіралася спаць і Алёшава сястра Арына, што дашкрабала чыгун ад прыгарэлага куляша, і сам Алёша, які нешта санліва плямкаў, баіграючы. Тады прыйшоў Хоня. Звонкі Хоняў голас у момант абудзіў і Алёшу, і яго бацьку, што ўжо ў сне ссаў сваю векавечную люльку. За Хонем вельмі хутка прыблізіліся жвавы зайчык, пануры Міця ляснік, ціхі, сумны Чарнушка. Ужо зайчык і Хоня памеркавалі, чаго гэта паклікалі ў сельсавет Міканора, калі з цемры за агнём вырас Васіль, у белай кужэльнай адзежы, расхрыстаны з вуздэчкай у руках. У святле дагню добра акрэслівалася моцная мужчынская шыя, загрубелы абветраны твар, хіп непаслухмяных шорсткіх валасоў над заклапочаным лбом. За гэтыя гады валасы яго прыкметна пацямнелі, але, як і раней, пшанічна жаўцелі на кончыках, над самым лбом і на скронях, яшчэ выгаралыя на летнім сонцы. Васіль з хмурнаватым цвёрдым позіркам, са сталай паважнай дужасцю ў рухах пастаяў трохі, акінуў вачыма ўсіх, хто быў каля агню, падышоў бліжэй, стомлена апусціўся на траву. Все глянулі на яго, прымоўклі на момант, сталі адно смаліць цыгаркі. Першы заварушыўся зайчык. Робіш ліха яго матары, а для каго? Чорта лыса знае. Васіль нібы ўздыхнуў. Трава ж дабрэнная, як скажы ты. Калі тая вайна пачалася, такое сена добрае было. Успомніў чамусьці Алёшаў бацька, стаў зноў санліва ссаць люльку. Сено годнае, абазваўся звонка Хоня. Дзякуй, скажуць, скажуць, нібы пашкадаваў зноў Васіль. Зайчык жвава заёрзаў. Чо вы, хлопчыкі? Цябе дабрэнная, дык і ў мяне непаганая. Мой конь тваё з'есть, дак твой маё. Адзінакая выгада. Не будзе ні твайго, ні майго, прахрыпеў Міця ляснік. Аге, напужаў, зайчык узрадаваўся.
Такую здыхляціну, як у мяне, дзетачкі, я хоць з кім, заплюшчыўшы вочы, яшчэ весялей заёрзаў. Тады ж карчаха лімончыка, братачкі, коні будуць усе адно як мае. Я-то непагано, ей-бо. Бязмеры давольным тоненькім галаском захіхікаў, смяяўся, які міг, раптам ускочыў, нецярпліва гарэзна затупаў. А мопшчэ, хлопчыкі, і жонкі абагульніць. Ён весела зіркнуў на Хоню, на Алёшу, фыркнуў смехам. Чтоб, скажем, мою старую Василю, а Василёву Маню мне, примером, на тыдзень. Што б ты рабіў з ёй пасля Васіля, зарагатаў Хоня. Што? Найшоў бы што з маладой, толькі чтоб ненадоўга, на тыдзень, не болей. Мужчыны, не зважаючы на Алёшаву сястру, з радасцю ухапіліся за смешкі. Маўчаў толькі Чарнушка, які за ўвесь вечар слова не выціснуў. Хоня і Міця сталі падбіваць Васіля на спрэчку, але ён толькі хмурыўся. Знайшлі час плясці дурную гаворку. Свет, можна сказаць, ламаецца, яны хаханькі. Не будзе з гэтага нічога, сказаў панура, цвёрда, калі мужчыны сціхлі. Зайчык пырснуў дурасліва. Онь, бач, хлопчыкі, не хоча мяняцца. Васіль, поўны свайго клопату, зноў перамаўчаў яму. Як хто, а я па-свойму. Голас яго аж дрыжаў, так чулася, хвалявала тое, што выказваў. Я сам па сабе. Як канчатковае непахіснае адрэзаў. Не пайду. Скажу не. І ўсё. У вачах празрыстых, светлых і карых, што глядзелі з-пад ілба, з-пад хмурных броў, гарэла адна безбаязная ўпартасць. Быў так усхваляваны, што не адразу заўважыў, як падышоў к агню, нібыто Ігнат, можна сказаць, прыяцель яго. Скажаш, а мо падумаешчэ, як бы пакпіў Хоня. Не трэба зразу так заракацца, аге? Скажу. Не, падхапіў з насмешачкай зайчык. Скажаш, ды толькі, хлопчыкі, паслухаем, што? Як возьмуцца добра, як стануць прасіць вельмі. Запяешчэ, буркліва напрарочыў Васілю Міця. Не запяю. Васіль заўважыў прыязны, падахвотлівы позірк, нібыто Ігната, дадаў. Сказаў і скажу. Усе скажуць, нібыто, падтрымаў Ігнат. Хоня міг маўчаў. Не хацелася зноў заядацца з хадошчыным бацькам, але не ўтрываў. Вы, дзядько, за ўсіх не кажыце. У кажнага свой язык, я не аджавалі. Ігнат зіркнуў на яго злосна. І ты за другіх не вельмі, нібыто. Я за сябе кажу. І я нібыто. Все ведалі, што Хоня заляцаецца да Ігнатавай хадоські. Жаніх, можна сказаць, але нікому і ў галаву не прыйшло падсмяяцца цяпер са спрэчкі абодвух. Зайчык зноў насеў на Васіля. От, адбяруць голас, ды прыпаяюць, як халімончыку. Цвёрдае заданне. Не прыпаяюць. Няма такога закону. Знайдуць, прароча запэўніў Міця. Васіль не думаў сыходзіць з пазіцыі. Гатоў быў на ўсё. А і прыпаяюць все адно. Што? Все адно? Все адно. Як такое, што жыць, што не, все адно. Жыць будзеш, звонка заявіў Хоня. Нідзе не дзенешся. І ў калектыў пойдзеш. Не пайду. Пойдзеш. Все пойдуць, і ты са ўсімі. Пойдзеш, дзетачкі, падтрымалі Хоню Міця і Зайчык. Не пайду. Васіль запыніўся. Як даказваць яшчэ сваю рашучасць, непахіснасць сваю?
Калі на тое, не прывязаны тут. У свет пойдзеш, кінеш усё. Васіль перамаўчаў, што тут сказаць, і так ясна. І чаго е то страшыць так калектыў ты, падумаў голас Хоня. Жывуць жа людзі ў калгасах, у неалешнікаўцы ці тумановскія. Багата хто, дак лепей як дасюль. Бандарчук з алешнікаў дак смяяўся. Нічога, весялей яшчэ, кажа, у купе. Памог Хоню Алёша. Весялей, лягчэй. Жнейку з Мазыраўнь прыгналі. Насенне адборнае сартавое выдзелілі. Нарады з воласці прыйшлі ўжо. Ну от і ідзі ў ты свой рай, а мы нібы то так пажывем. Нам і так непагано. Хоня стрымаў сябе. Міця, не здзіўляючыся, не судзячы, адзначыў проста. Хоня гатоў уже, хоць цяпер, пайду. Хоня зацягнуўся, прымоўк раздумліва, не тоячыся пашкадаваў. Я то гатоў, а старая ўсё божкая, баіцца. Дзіва што, заступілася за Хоневу матку Арына. Зайчык узрадаваўся, хіхікнуў. А моя родненькія не, сама рвецца ў калектыў, і добра не шкода ёй, што нажылі. Якое там у цябе добро? Якое? А дзеці? Усіх хоць зараз гатова абагульніць. От это сознательная, пахваліў Алёша. Мужыкі пасмяяліся трохі і зноў замоўклі. Маўчалі доўга, адно смакталі цыгаркі. Дзіўны быў настрой, і гаварыць не хацелася, і не хацелася разыходзіцца. Як бы не ўсё было сказана, а гаварыць ніхто не мог. Васіль і нібыто Ігнат, як і ў другія разы, падаліся ад агню дваіх. Калі дайшлі да Васілёвага надзелу, сталі, Ігнат сказаў бы мудрасць. Як там яно не будзе, а трэба рабіць нібыто. Запасацца на зіму трэба. Карова не захоча знаць нічога, з гаспадарскай сталасцю згадзіўся Васіль.